Дзень праваслаўнай кнігі – гэта прызнанне вялікага значэння духоўнай літаратуры для кожнага чалавека, незалежна ад яго сацыяльнага статуса і ўзросту. Біблія была і застаецца тым выданнем, якое выпускаецца з самымі вялікімі тыражамі ў розных краінах свету. Грамаце дзяцей у многіх сем'ях да рэвалюцыі навучалі таксама па царкоўна-славянскай літаратуры. Сёння друкаваную прадукцыю ўсё больш выцясняюць электронныя тэхналогіі, але сутнасць не ў гэтым. У сетцы інтэрнэт можна знайсці тыя ж пропаведзі і лекцыі вядомых багасловаў і мінулых часоў і нашых сучаснікаў. Галоўнае, каб было жаданне ў чалавека знаёміцца і асэнсоўваць жанр духоўнай літаратуры. Сёння ў кожным прыходзе ёсць бібліятэкі, а многія прыхажане прыносяць у храмы кнігі на духоўную тэматыку са сваіх домашніх збораў. Книга – это то, что питает душу. Электроника – это то, что питает разум. Одно рациональное, другое духовное. И человек должен об этом не забывать. Да, без современных технологий никуда не денешься. Без телефонов, без компьютеров, без планшета. Сегодня, жить уже тяжело будет. Но человек должен понять, что и без книги душа его иссохнет. Книга дает возможность человеку ощутить душу художника, то есть писателя, поэта, в том числе и любая картина, она проникает через разум в наше сердце. Электроника так не может. Протоіерей Сергей Лепін распавёў прысутным пра жыццё прападобнай Еўфрасіні Полацкай і яе дыпламатычную дзейнасць. Па традыцыі на дні праваслаўнай кнігі падвялі і вынікі конкурсу «Прыгажосць Божага свету». У творчасці няма межаў, і гэта сапраўды так. З дапамогай фарбаў і алоўкаў дзеці змаглі пабываць у мінулых стагоддзях, паказваючы вобразы вядомых духоўнікаў і ўзнікнення хрысціянства на славянскіх землях. Члены журы адзначылі, што юныя мастакі – гэта маленькія чароўнікі, якія дапамагаюць дарослым убачыць прыгажосць прыроды ва ўсе поры года, архітэктуру даўніх храмаў і ўнутраны свет чалавека. Я решила нарисовать храм, потому что туда приходят как и взрослые, так и дети, и они приходят туда как и с радостью, так и с бедами. И на своей картине я изображала только светлые краски. Мой любимый праздник – это Пасха, и я хожу с родителями вместе туда, в церковь. Сегодня я приехал сюда участвовать в конкурс уже второй раз, и я нарисовал на своем рисунке церковь, которая стоит на тарелке. Таксама святары пажадалі ўсім вясны духоўнай, вялікі пост, час і уважлівай малітвы і добрых спраў. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.